Каталікіны перададні каляды святкуюць куцё або вігілі, ад лацінскага вігілія трыванне. Па традыцыі да гэтага моманту прыгожваюць ёлкі і ўсталёўваюць яслі. Тых, хто не паспеў паспавядацца, ідуць у касцёл. Са з'яўленнем на небе першай зоркі завяршаецца строгі пост. Паводле падання лічыцца, што менавіта яна абвясціла ўсяму свету пра нараджэнне сына Божага. Першыя звесткі аб святкаванні хрысціянамі Божага нараджэння адносяцца да 4-га стагоддзя. Сёння гэта адно з важнейшых хрысціянскіх святаў і дзяржаўнае ў больш чым 100 краінах свету. 25 снежня нараджэнне Хрыстова святкуюць не толькі каталікі, але і лютэрані, англікані і іншыя пратэстанцкія канфесіі. Каталіцкія каляды лічацца самым распаўсюджаным рэлігійным святам у свеце. Штогод яго сустракаюць у 145 краінах.